Стой! А ты ведаеш, што такое натхненне? Натхненне – гэта калі запальваецца іскра. Гэта калі хочацца ствараць, прыдумляць, тварыць без прыпынку. Натхненне – гэта творчы імпульс. Натхненне – гэта тое, што напаўняе чалавека сіламі. У беларускай культуры натхненне – гэта не проста эмоцыі, а гэта стан, калі чалавек адчувае сувязь з тым, што ён робіць. Што з табой? Чаму сядзіш над пустым лістом? Няма ідэяў. Дык табе натхненне патрэбна. О, пайшло. Натхненне можа прыйсці дзе ўгодна. На перапынку, на ўроку, у творчай справе. Галоўнае – заўважыць яго. Слова дня – натхненне. Знайдзі яго сёння і ствары нешта сваё.